гады Вялікай айчыннай вайны на фронце і ў тыле працавалі амаль што 300 кінаапіратараў. Шмат з іх так і не вярнуліся з франтавых дарог. Па статыстыцы загінуў кожны сёмы летапісец вайны, а цяжкія раненні атрымаў кожны другі. Аператары рызыкавалі жыццём, як і салдаты. У руках іх былі не вінтоўкі, а кінакамеры. І аператарская праца патрабавала не толькі прафесійнага майстэрства, але і асабістай адвагі. Дзякуючы іх кадрам, нашу гісторыю цяпер нельга перапісаць ці сфальсіфікаваць. Хто яны? Як здабывалі унікальныя кадры? Чыімі вачыма мы сёння можам убачыць Вялікую айчынную? Кожны пералёт па паветры праз лінію фронту не толькі подзвіг, але і велізарная рызыка. Калі гаворка шла аб неабходнасці дэсантавацца з парашутам пад покрывам цемры, рызыка павялічвалася да максімума. Дакументаліст, які шмат чаго пабачыў за гады вайны, Іосіф Наумавіч Вейняровіч, усведамляў непаўторнасць падобных сітуацый і унікальнасць створанага матэрыялу паміж жыццём і смерцю. Напрыканцы май 43-го года у майстра беларускай кінахронікі узнікла ідэя зняць сюжэт, у якім адну з галоўных роляў выконвае ён сам. Ён лаўрэат сталінскай прэміі другой ступені за франтавыя здымкі партызанскіх злучэнняў. Камера маладога кінааператара Марыі Сухавай паслядоўна фіксуе затрыманне аператара Вейняровіча партызанскімі дазорчымі, праверку дакументаў партызанскім патрулём, дэманстрацыю партызанаў камеры Аймо, размову з самім Іванам Цітковым і радавымі байцамі. Адзін з партызан паказвае аператару шэраг засечак на прыкладзе сваёй вінтоўкі. Адна засечка, адзін забіты ім фашыст. Становіцца ясна, што метад звыклай камеры адзіны прымальны ва ўмовах партызанскага лесу. З юнацтва Іосіф Вейняровіч праяўляў схільнасць да мастацка-афраміцельскай работы. Яго першым пастаянным месцам працы стала мінская абласная бібліятэка. Менавіта тут 15-гадовы юнак цэлы год працаваў рысавальшчыкам. Пасля асвоіў прафесіі лабаранта і мультыплікатара. 16-гадовы хлапчук з раніцы да позняй ночы не пакідаў лабараторыю хранікальнага кіно на вуліцы Рэвалюцыйнай. У нас так таковой киностудии вообще не существовало. То есть вот 1920-е годы, это было время после той самой гражданской войны, время все-таки такое непростое. И, соответственно, все-таки постарались те, кто пребывал у власти, они создали материально-финансовую базу для появления первой кинофабрики, да, она же Трест Белгускино. Появилась она в 1924 году в Минске. Было принято постановление и образовалось Белгускино. Изначально это были кинематографисты, люди, которые снимали документальные фильмы и показывали их на большом экране. Шла подготовка документальных, художественных фильмов, снималось очень много киноматериала. В 40-е годы уже практически наступал расцвет. Іосіф Вейняровіч ідзе да сваёй мэты крок за крокам. Заканчвае аператарскія курсы, арганізаваныя трэстам Белдзяржкіно ў Ленінградзе, атрымлівае накіраванне ад Белдзяржкіно на вучобу ва Ўсерасійскі дзяржаўны інстытут кінематаграфіі ў Маскве. Он получал стипендию, условно скажем, там 25 рублей, 20 он посылал матери. Он оставлял себе только на общежитие, на баню и на оплату транспорта. Он говорит, я каждую ночь либо разгружал вагоны, либо перебирал в столовой картошку, за это кормили бесплатным завтраком. Вейняровіч вяртаецца ў Мінск кінааператарам, стварае шэраг хранікальных сюжэтаў і кінанарысаў як рэжысёр-аператар. А ў 26 гадоў займае пасаду кіраўніка сектара мінскай студыі кінахронікі. Вераснёўскія падзеі 39-го года, калі ў новыя вобласці і раёны Беларусі былі камандзіраваныя найбольш вопытныя беларускія кінадакументалісты, сталі для Іосіфа Вейняровіча, Міхаіла Берава і Уладзіміра Цаслюка іспытам на прафесійную сталасць. Часам гэта быў кінарэпартаж, шмат у чым падобны на баявы. Бліскучы, таленавіты кінахранікальны матэрыял, зняты аператарамі-беларусамі, літаральна ашаламіў маскоўскае кіраўніцтва, якое уважліва праглядала вынікі ўсіх здымак. Невялічкай групе кінахранікёраў з Мінску ўдалося зняць на кінаплёнку тое важнае і значнае, што прайшло па-за ўвагай знакамітых калег, камандзіраваных з іншых кінастудый. Он снимал в 1939 году, когда наши войска вошли на территорию Западной Беларуси. И снимал очень интересные кадры, скажем, замок. Он снял сюжет об Адаме Мицкевиче. И Это была как бы пропаганда белорусского искусства, белорусского национального достояния среди всего Советского Союза. Ранкам 22 чэрвеня 1941 года Іосіф Вейняровіч разам з маладым аператарам, выпускніком Дзяржаўнага інстытута кінематаграфіі Міхаілам Капкіным, якога больш дасведчыя калегі, галоўным чынам Вейняровіча Бераў, знаёмілі з таямніцамі рамяства, накіроўваліся ў камандзіроўку ў Белавежскую пушчу. Даведаўшыся аб пачатку вайны, яны адмянілі камандзіроўку. Минск с самого начала Великой Отечественной войны был в состоянии полного ужаса. Военнослужащие только в 11 утра получают первое донесение о том, что немецкие фашистские войска перешли государственную границу без объявления войны. Начинаются подготовительные мероприятия к обороне города. Уже с первых дней войны начинают падать бомбы в районе центра города Минска. Тут, на вуліцы Карла Маркса, у чатырохпавярховым будынку, дырэктар мінскай студыі кінахронікі Надзея Каржыцкая уручыла Іосіфу Вейняровічу і іншым аўтарам пропуск на перамяшчэнне па горадзе ва ўмовах паветранай трывогі і дазвол на здымкі баявых дзеянняў. Пазней менавіта тут Іосіф здымаў кадры разбуранага нямецкай авіяцыі Мінска. «Калі гарматы грымелі», 1941-1945. Масква, выдавецтва «Мастацтва», 1978 год. Убачанае быццам токам апаліла мяне. Ліхаманкава аглядзеўшыся вакол, я ўбачыў, што дзявацца мне няма куды. Прыйшлося стрымгалоў кінуцца ў падваротню студыі, каля якой толькі што здымаў. Інстынктыўна я праціснуўся да каменнай сцяны, адчуваючы, як яна ўздрыгвае ад парываў. Галава гудзела ад няяўнага грукату. Рот і горла напоўніліся з'едлівай горыччу выбуховых газаў і пылу. У вушах атрутна звенела. С началом Великой Отечественной войны хранилище с фильмов, которое располагалось на студии документальных фильмов, постигла трагическая судьба. Прямое попадание бомбы уничтожило, по примерным подсчетам, около 80% того наследия, которое было снято к тому времени. Тогда фильмы снимались на нитропленке. Эта пленка была подвержена очень быстрому возгоранию. На пачатку вайны Іосіф Вейняровіч перажыў асабістую трагедыю. За некалькі дзён да акупацыі Мінска яго сям'я, жонка, сын Барыс і дачка Святлана, якой было 2 месяцы, на цягніку адправіліся ў Маскву. Але эшалон трапіў пад бамбёжку, і сям'я была вымушана вярнуцца ў беларускую сталіцу. Жонка ўладкавалася на электралямпавы завод і ўвайшла ў склад падпольнай групы, дзейнасць якой была выкрыта, і яе расстралялі. Дачка Святлана загінула разам з маці. Сына Барыса адправілі на анямечванне ў Германію. Там хлопчык працаваў у нямецкага бюргера на цяжкіх чорных работах. Жил он в семье бюргера немецкого в сарае вместе со свиньями и называл их этот бюргер русскими свиньями. Заставлял делать всю грязную работу, и освободили их наши войска, которые вошли туда, в Германию. Пасля вайны сын апынуўся ў дзіцячым доме. Нехта з ваенных падказаў Вейняровічу, што бачыў падобнага на яго сына хлопчыка, калі вярталі дзяцей з Германіі. Он его искал, но сведений о нем он получить не мог, и мальчик вернулся сам. В 1943 году папа встретил мою маму, это вторая жена, и познакомился он с ней у ее сестры Надежды Харитоновны Коржицкой. Беларускі дзяржаўны архіў кінафотадакументаў. Шэраг стэлажоў захоўваюць кіламетры плёнкі. У фондах архіва знаходзяцца кінастужкі шырынёй 35 мм, больш за 58 тысяч адзінак захоўвання 16-мм. З адной з такіх металічных каробак дасталі і фрагменты кіналетапісу Іосіфа Навумавіча Вейняровіча. При реставрации кинодокумента есть определенные технологические процессы, которые осуществляют сотрудники лаборатории реставрации документов. В частности, это первичный просмотр пленки, ее обеспыливание, это замена склеек. Если, например, была склейка скотчевая, то тогда мы ее меняем на клеевую, она долговечнее. Также идет фунгицидная обработка для того, чтобы не допустить возникновения плесени, например, либо грибка. После того, когда пленка уже полностью обработана, она передается в архивохранилище. Першая кінаэкспедыцыя да партызанаў Браншчыны адбылася ў канцы красавіка 42 года. За лінію фронту да брыгады аднаго з кіраўнікоў партызанскага руху Браншчыны, палкоўніка Емлюціна, дэсантуецца кінааператар Іосіф Вейняровіч. Велізарны парашут, заплечнік з абсталяваннем для здымак вагой 60 кілаграм і нясцерпны боль у вобласці пазваночніку. Пасля такой траўмы можна было б застацца інвалідам, але ён цярпеў. Он не показывал это, только дочь говорит о том, что действительно у отца была такая большая травма, ему было тяжело носить, но когда он бежал впереди, скажем так, лошади с командующим и снимал эту хронику, то никто не мог догадаться, какие боли он испытывает. На кінааператары ляжыць большы цяжар. Па-першае, ён сам салдат. Па-другое, ён мастак, які павінен паказаць жыццё, ў адпаведнасці сваім уяўленнем аб прыгожым, аб тым, што павінна быць. І па-трэцяе, ён павінен паказаць праўду жыцця. Ужо на трэці дзень пасля прызямлення Іосіф Навумавіч здымаў кадры партызанскага пераходу ў раёне вёскі Чэрнь. Тады ён нават не мог уявіць, што яго кінахроніку будуць вывучаць як гістарычныя сведчанні. Значныя аб'ёмы кінаматэрыялу, знятага ім у атрадзе кіраўніка бранскіх партызан палкоўніка Ямлюціна, вясной і летам 42-го года увайшлі ў паўнаметражную кінастужку «Народныя мсціўцы». При создании этого фильма были задействованы кадры, снятые практически на всех оккупированных территориях СССР. Фильм состоит из четырех частей. Он был изготовлен в 1943 году, еще во время войны, когда еще партизанское движение было в самом разгаре. Поэтому кадры, которые там были использованы, это, можно сказать, горячие кадры, которые только-только пришли оттуда, с оккупированной территории. И в этот фильм вошли кадры, снятые и в том числе на территории Белоруссии, снятые на территории Украинской ССР, на Северном Кавказе, в Крыму. И этот фильм посвящен не только белорусским партизанам, он характеризует в целом партизанское движение в Союзе Советских Социалистических Республик. У меня было задание и желание заснять Дубровского, эту бригаду. Мы не знали тогда, что попали в трудное, сложное время. Начиналась блокада. Я искал Дубровского, вы знаете, во время блокады командир не очень на виду. Немцы охотились за командованием, за партизанским, засылали диверсантов и так далее. Приходилось маскировать место пребывания. И в «Партизанах» вот есть кадр, он снимал свадьбу партизанскую. Очень интересный кадр такой, когда и там вот эту невесту, так это она выдвигают вперед, она стесняется, жених, это все, понимаете, это очень интересные кадры человеческой жизни. Это доказательство того, что, несмотря ни на что, жизнь, она продолжается. У першыя гады вайны, калі лясных аэрадромаў, якія б кантраляваліся партызанамі, яшчэ не існавала, героі кінахранікёры былі вымушаны выкарыстоўваць парашутнае дэсантаванне з усім здымачным абсталяваннем. Іосіф Вейняровіч адзін з нямногіх франтавых кінааператараў, якога некалькі разоў адпраўлялі ў тыл ворага. Прибывали эти самолеты на партизанские аэродромы. Партизанские аэродромы находились в многочисленных партизанских зонах, а зачастую это были ночные прилеты, замаскированные. Сами самолеты, почему использовался У-2 или По-2, потому что он тихо летает, медленно летает, и тем самым ночью он был одним из самых незаметных. А Ли-2, большой транспортный самолет, он позволял вывести много людей, привезти много оборудования. Беларускі дзяржаўны музей гісторыі Вялікай айчыннай вайны. Менавіта сюды на храненне Іосіф Вейняровіч перадаў сваю кінакамеру. Савецкі аналаг амерыканскай камеры Аймо, якую кінахранікеры ўсяго свету полюбілі за надзейнасць і прастату. Касеты змяшчалі 30 метраў плёнкі, а гэта ўсяго толькі адна хвіліна экраннага часу. Аднаго завода з пружыны хапала на 25-секундны кадр, таму стараліся здымаць даволі кароткімі планамі. Она была небольшого объема, с тремя объективами, которые можно было легко переворачивать. С нее сделали копию в Ленинграде, на Ленинградском заводе. И были камеры КС-4, КС-5. А в 1945-м уже вышла КС-50Б, но они отличались по грейферному механизму, по остальным структурам, оптикой отличались. Но они были сделаны профессионально, наши отечественные, и во время войны снимали нашими камерами. Працэдура яе перазарадкі нават у камфортных умовах займала больш за чвэрць гадзіны. Трэба было схавацца ў бяспечным месцы, змясціць камеру ў чорны святлонепранікальны мяшок, каб дастаць і спакаваць у чорную паперу адзнятую плёнку, а затым зарадзіць новую, чыстую. Разгром нямецкіх войскаў пад Масквой. Першы савецкі фільм, які ў 43-м годзе атрымаў прэмію амерыканскай кінаакадэміі «Оскар» у катэгорыі лепшы дакументальны фільм. Сёння мы дакладна ведаем, што ў яго ўвайшлі кадры кінахронікі, знятыя беларускімі аператарамі Іосіфам Вейняровічам і Міхаілам Беравым. Здабываючы кінаматэрыял для разгрому немцаў пад Масквой, кінахранікёры вялі здымкі ва ўмовах лютых маразоў і амаль поўнай адсутнасці інфармацыі аб тым, што адбываецца, паколькі ўзаемадзеянне паміж кінематаграфістамі і вайсковым камандаваннем пакідала жадаць лепшага. Больш за 1000 метраў знятай плёнкі штодзённа паступала ў праяўку, уважліва праглядалася, найлепшыя кадры адбіраліся, а потым ішлі ў мантаж. Падвал цэнтральнай студыі кінахронікі пераабсталявалі ў казарму. Ноччу абмяркоўвалі план далейшых здымак, а кожную раніцу 30 аператараў са сваімі кінакамерамі адпраўляліся на фронт, каб увечары вярнуцца з адзнятымі кадрамі. Сталін асабіста глядзеў варыянты мантажу і ўносіў праўкі. Гэтаму фільму ён надаваў вялікае значэнне і не памыліўся. Работа над этой лентой началась в первые числа декабря, когда режиссерам Копалину и Варламову из верхнего руководства страны, людей самых близких к Сталину, было сообщено, что в скором времени Красная Армия перейдет в решительное контрнаступление под Москвой, и вот это контрнаступление должно быть максимально широко запечатлено и многогранно, и во всех своих проявлениях. И в течение месяца шел съемочный период, примерно до начала января 1942 года. А весь январь и первая половина февраля это шла концептуальная сборка ленты. Знакаміты рэжысёр-дакументаліст Ілля Капалін, які ствараў гэтую этапную кінастужку разам з рэжысёрам Леанідам Варламавым, пісаў: «Замярзаў і забіваўся снегам механізм кінаапарата. Адубелыя рукі адмаўляліся дзейнічаць. Калі ў машыне, якая вярталася з фронту, ляжала цела загінулага таварыша і разбітая апаратура. Але ўсведамленне таго, што вораг адыходзіць ад Масквы, што разбураецца міф аб непераможнасці фашысцкай арміі, давала сілы». По традиции, сложившейся в конце 30-х годов, Леонид Варламов и Илья Копалин подошли к монтажу фильма «Разгром немцев под Москвой» с таких, так сказать, весьма, скажем, победных позиций. Это был монтаж, который включает только кадры наступательного победного содержания, в котором минимизировано количество кадров, снятых в сожженных и разрушенных немцами деревнях, селах, объектах. И к фильму был написан чрезвычайно победный, я бы даже рискнул сказать, трескучий своей победностью и своим неоправданным оптимизмом дикторский текст. Этот вариант ленты был показан Иосифу Виссарионовичу Сталину, и после просмотра он сказал: «Текст минимизировать, текст сделать скромным и покажите звериный оскал немецкого фашизма». Другая камандзіроўка Іосіфа Вейняровіча ў партызанскія злучэнні працягвалася з 5 мая да пачатку верасня 43. Значительная часть наших фондов о войне – это, естественно, то, что было снято на передовой или вблизи передовой. Вот, и тому же Вейнеровичу принадлежат кадры, снятые в полосе действий Белорусского фронта. Это целый ряд сюжетов из киножурналов за 1943 год. Там сюжеты посвящены освобождению юго-восточной части республики, город Гомель, город Речица, вот, наступление войск Красной Армии, боевые операции, кадры из штаба генерала Батова, который возглавлял одну из армий фронта. У ходзе трэцяга, самага працяглага дэсантавання ў партызанскія спалучэнні з канца снежня 43 па канец красавіка 44 года ён здымаў кінахроніку ў бягомельска-барысаўскай і полацка-лепельскай партызанскіх зонах. Кіраваў здымкамі чатырох маладых і менш вопытных кінадакументалістаў: Атыліі Рэйзман, Сямёна Школьнікава, Марыі Сухавай і Мікалая Пісарава. Франтавыя кінааператары ўсведамлялі, што могуць не вярнуцца з задання. А таму, знаходзячыся на перадавой разам з салдатамі, працавалі парамі, а рулон з плёнкай бераглі як уласнае дзіця. Увесь адзняты кінаматэрыял перадаваўся ў Маскву разам з апісаннем, з монтажнымі лістамі. Приблизительно с середины 42-го, ближе к концу 42 года, когда пришло абсолютно четкое понимание ценности документа именно в его привязке к фактуре исторической: где, для чего, кто изображен, кем снято, в каких условиях снято. Всех фронтовых операторов обязали. Каждый отснятый ролик, передаваемый в центр, в Москву на проявку, снабжать пояснительной запиской. Вот именно эти пояснительные записки мы называем сегодня операторскими съемочно-монтажными листами. Некоторые написаны сухо и протокольно, но некоторые операторы просто демонстрировали журналистский стиль литературной самой высокой пробы. Мы различаем разные виды монтажных листов. Если мы говорим монтажный лист, то это значит, что этот перечень мы составили в архиве, либо его составили режиссеры на студии и передали вместе с документом к нам в архив на хранение. Если мы говорим съемочно-монтажный операторский лист, значит, его составлял непосредственно сам оператор в процессе работы над кинодокументом. Часто в боевых условиях, часто буквально на коленке, часто в окопе, химическим карандашом. Бесценные исторические документы, которые органично дополняют кинодокумент и дают нам дополнительные сведения для научной и исследовательской работы. Іосіфу Вейняровічу наканавана было захаваць важныя падзеі той вайны. У фондах засталіся кадры аперацыі «Зорачка», а таксама кіналетапісны матэрыял пра гераічных лётчыкаў 105-го палка грамадзянскага паветранага флоту, у прыватнасці Александра Мамкіна і Мікалая Жукава. Там была рассказана история, когда детей из детдома использовали немцы для того, чтобы брать у них кровь, для того, чтобы вливать ее немецким офицерам, ну, немецким раненым солдатам. И партизаны провели операцию, этих детей поместили в отряд, но держать их там было невозможно. И организовали вылет самолетов, которые вывозили этих детей за линию фронта. Он снимал вот этот кадр, когда Мамкин садит этих детей в самолет, и мальчик там такой машет вот так вот варежкой. Когда он пересекал линию фронта, в него попал снаряд, самолет загорелся, он уже пересек, он дотянул. И летчик этот мог выпрыгнуть с парашютом, у него был парашют, но самолет бы с детьми разбился. И он сам сгорел, но самолет посадил. Напярэдадні маштабнай ваеннай аперацыі немцаў па ліквідацыі партызанскіх злучэнняў Іосіф Вейняровіч на лёгкаматорным біплане Р-5 паляцеў за знятым матэрыялам на вялікую зямлю, у Маскву. Некалькімі днямі пазней франтавыя аператары, якія апынуліся разам з партызанамі ў варожым кальцы, распачалі адчайную спробу выхаду з закружэння. Марыя Сухава і Мікалай Пісараў трагічна загінулі. Ацілій Рэйзман і Сямёну Школьнікаву, якія абралі не паўночна-ўсходні, а паўднёва-заходні кірунак прарыву у напрамку Чашнікаў, удалося выйсці з вогненнага кальца. Іосіф Вейняровіч працягвае здымкі ў складзе кінагрупы Беларускага фронту. Прыме актыўны ўдзел у стварэнні кіналетапісу гомельскай рэчыцкай наступальнай аперацыі. Будзе здымаць будні артылерыстаў, размініраванне вуліцы плошчаў, маштабныя разбурэнні і здзекі над гісторыка-культурнымі аб'ектамі Гомеля. З ліпеня 44-го года ён здымае вызваленне беларускай сталіцы, а таксама разгром нямецкіх дывізій, акружаных на ўсходзе ад Мінска. Особенно его потрясали люди вот на изломе, вот этом вот изломе каких-то событий, когда война, когда страшные вещи какие-то происходят. Он, например, рассказывал, что когда наши войска отступали, шли беженцы вдоль дорог, двигались все в сторону сначала Орши, потом Москвы. Он видел такую картину, я, говорит, никогда не забуду этого. Лежала женщина, бомбежка была, она лежала мертвая, около нее лежал ребенок, который сосал ее грудь. Есть у него снимок, который я тоже видела в детстве, который на меня произвел большое впечатление. Женщина, которая вернулась в разрушенную деревню. От ее дома ничего не осталось, он сгорел. Сидит совершенно потерянный человек, босой, зимой. Это оставляет след в твоей душе. Са студзеня па верасень 45-го года Іосіф Вейняровіч заставаўся фактычна адзіным беларускім аператарам-дакументалістам, які забяспечваў кіначасопіс «Савецкая Беларусь» актуальнай падзейнай кінахронікай. Он снимал и после войны много. Вот, например, у него был такой фильм «Баллада о матери». Там была женщина, которая в годы войны спрятала раненого таджикского молоденького красноармейца и держала его у себя, лечила, а потом он ушел в партизанский отряд, стал очень известным подрывником, стал героем Советского Союза, такой Мамадали Топовалдыев, который жил потом в Таджикистане, и он сохранил эту вот память, и отец его нашел. То есть он вообще находил какие-то вот такие моменты, он находил очень много интересных моментов, связь вот этого времени уже с мирным временем. Он его нашел, и этот человек приехал, он привез, он говорит, я помню, этой женщине он привез туфли. В работе он был беспощадный, то есть это вот такое вот у него было качество, то есть ему нужно было вот это сделать вот так, как он это видел, так, чтобы это было сильно, так, чтобы это было для людей. Іосіф Вейняровіч быў неад'емна звязаны з нацыянальнай кінадакументалістыкай. На кінастудыі «Беларусь фільм» у якасці аператара і рэжысёра дакументальна-навукова-інструктыўных кінастужак працаваў да 1988 года. Ужо пасля вайны Іосіф Наумавіч шырока выкарыстоўваў архіўныя франтавыя кінадакументы для экраннай рэканструкцыі падзей ваенных гадоў. Гэтыя кадры сімвалы зараз уваходзяць у залаты фонд беларускага кіналетапісу. У створаных Вейняровічам кінакадрах увекавечаны ўсе найважнейшыя моманты нашай гісторыі. Ды і сам майстар без перабольшання варты высокага звання чалавек эпоха.